На Могилёўшчыне працягваецца месячнік па добраўпарадкаванні. Пасля зімы вуліцы, двары і паркі маюць патрэбу ў навядзенні парадку. І разам з гэтым жыхары рэгіёна абавязкова прыбіраюць мемарыяльныя комплексы, месцы баявой і воінскай славы. У вёсцы Красніца Быхаўскага раёна працуюць гэтымі днямі на мемарыяле спаленых у вялікую айчынную вайну вёсак. Мы знаходзімся ў деревні Красніца-1 Быхаўскага раёна. Данный населенный пункт, в настоящее время в нем проживает небольшое количество жителей, 45 человек. Гэта глыбінка Быхаўшчыны, 25 кілометраў ад раённага цэнтра і столькі ж ад цэнтра Смаліцкага сельсавета. Жывуць тут у асноўным пенсіянеры, але Красніца вядомая на ўвесь раён мемарыялам, спаленым у вайну вёскам. Данная деревня известна тем, что в годы Великой Отечественной войны была полностью сожжена и вместе с жителями деревни. Всего было сожжено, по разным данным, ну, от 700 до 800 человек. И поэтому здесь этот мемориал, да, и вы на нем сегодня работаете. У Красніцы адразу некалькі помнікаў. Адзін з іх быў прынамсі пастаўлены да 35-годзя вялікай перамогі у памяць пра тых, хто загінуў, і воінаў, і партызанаў, і мірных жыхароў. Абноўлены мемарыял прысвечаны ўсім спаленым, разбураным вёскам Быхаўшчыны, а іх больш за 130 адкрылі ў 2021 годзе. І што вясну тут наводзяць парадак мясцовыя жыхары на чале са старастам вёскі і старшынёй Смаліцкага сельсавета. Работы много, каждую весну, а эта весна у нас ранняя, он уже даже когда никогда не косили в апреле, а вот в апреле он уже трава выперла, то есть надо косить. Ну и кроме того, надо обновить, покрасить забор. Сегодня проводили работы по очистке от мха, плесени. Ну, в дальнейшем будут продолжены работы по очистке. Плитка вот начинает уже тоже мхом покрываться. Поэтому надо все это провести. Ну, привлечен для этих целей, как бы работы много, еще будут школьники привлечены. Сёлета будзе адзначацца 80-годзе вызвалення Быхаўскага раёна і ўсёй Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Да гэтага часу ўсе мемарыялы і памятнікі прывядуць у парадак. А ў Красніцы, як заўсёды, пры канцы ліпеня збяруцца людзі, каб ушанаваць памяць мірных жыхароў, якія загінулі ў спаленай вёсцы. Сёлета той страшнай трагедыі споўніцца 82 гады. Ілона Іванова, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.